Идея того, что все люди володают неотъемными правами, коранится во многих культурах и старожитных традициях. Однако, варто сказать, что у те часы законодавство не адлюстровывало уявлению об ровности. Например, у античной свядомости идея правов громадянина переважала над идеей правов человека, имела на увазе под собой наявность правов свободных людей, громадян, и отсутность правов во всех остатних. Тем не менее, на протягу стагодия во всех сусветных цивилизациях идея всеогульных правов человека эволюционовала, обопираючися на понятие годности и поваги каждого индивида. Что отычется сучасной концепции правов человека, то и она узыходит до эпохи Адраджения, где правы властивые каждому индивиду, незалежно от его походжения, национальности, громадянства, полу, колеру скуры, веровызнания и інших адрозненняв. Менавіта тады сфармавалася теория натурального права, где все люди на однольковом узроўні володают своими правами и претендуют на ровную оборону гэтых правов. Пазней гэтая концепция переросла у законодавчае адмежаванне самовольства влады и замацавалася у конституционных правах и свободах человека. Однако спотребились намаганні многих поколений, каб идея поваги правов была замацавана у законах. Магутным штуршком для развіцця правоў чалавека і з'яўлення адзіных стандартаў міжнароднага права паслужылі наступствы дзвюх сусветных войн. Ахвяры, панесеныя многімі народамі, былі настолькі вялікія, што ўсур'ёз прымусілі задумацца пра будучыню чалавецтва. 10 снежня 1948 года Генеральная Ассамблея Организации Объединенных Наций приняла Всеогульную декларацию правоў чалавека. 30 яе артыкулаў утрымліваюць той мінімум правоў, якім павінен валодаць кожны чалавек. Без якога там не было адрознення, як, напрыклад, у адносінах расы, полу, мовы, рэлігіі, палітычных ці іншых перакананняў, нацыянальнага або сацыяльнага паходжання, маёмаснага, саслоўнага ці іншага становішча. We stand today at the threshold of a great event. Both in the life of the United Nations and in the life of mankind. This Universal Declaration of Human Rights may well become the international Magna Carta of all men everywhere. З моменту свайго прыняцця дэкларацыя была перакладзена на больш чым 500 моваў, стаўшы самым папулярным па пераводах дакументам у свеце. Дакументы па правах чалавека заўсёды будуць пераглядацца, удасканальвацца і дапаўняцца. Як гэта і рабілася з спрадвечных часоў, паколькі ў сувязі з развіццём грамадства перад чалавецтвам пастаянна паўстаюць новыя выклікі і новыя праблемы. Таму сфера дзеяння правоў чалавека будзе няспынна пашырацца. У 2018 годзе ўсеагульнай дэкларацыі правоў чалавека спаўняецца 70 гадоў. Аднак і праз гэты час яна захоўвае сваю актуальнасць. На сегодняшний день проблему с порушениями прав человека в Беларуси хапае. Наявность и выконание смяротных присудов, наявность политвязней, наявность катаванняў и жесткого бесчеловечного обыходжения в дочинении до громадян, порушение свобод незалежных СМИ, порушение прав громадян на мирные сходы, порушение свободы выказывания меркования, примусовая праца, тиск на громадян, незычных державным режимом, милицейское свавольство, спробы припынить деятельность некоммерцийных организаций и так далее. Спис можно протягивать еще долго. Апроч иншего, есть наявность систематичного тиску и применения мер до правооборонных организаций и их чельцам, и навод волонтерам. Одним из таких фактов было массовое затримание людей, якія знаходзіліся ў офісе праваабарончай арганізацыі перад выхадам на незалежнае назіранне на дзень волі ў 2017 годзе. Як вынік, 57 чалавек былі затрыманыя. Незалежнае назіранне не змагло адбыцца. Ну всё, автобус паехаў. Автобус затрыманымі паехаў. А супрацоўнікі АМАП пайшлі в іншы бок. Я думаю, што наша твердость, наша упартость все-таки даст свой плен, тому не будем поддаваться, будем працавать на корысть Беларуси далей. Права человека – это идеал, до якого на сегодняшний день імкнуцца наибольш развитые и цивилизованные краины и нации, реформующие структуры социума, отповедно к этому идеалу. Але
кажучи шыра, на сапраўдны момант ні адна з дзяржаваў свету не выконвае правы чалавека на 100%. Аднак гэта не азначае, што не трэба да гэтага ісці. І самы першы крок для прасоўвання правоў чалавека ў нашай краіне, які можа зрабіць кожную асобнасці, гэта ведаць свае правы.